Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. 5 лістапада журналіст Роман Патасевич быў прывезены супрацоўнікамі міліцыі ў першамайскі РУС Мінска. Фармальнай нагодай для дастаўкі ў аддзяленне міліцыі стала справа аб збіцці кіроўцы аўтобуса ў 20-х чыслах верасня. Адметна, што сёння ж 5 лістапада па ініцыятыве Міжнароднай федэрацыі журналістаў ва ўсім свеце праводзіцца кампанія «Станем за журналістаў». Ад пераследу журналістаў прапануюць бараніць БАЖ і Міжнародная федэрацыя журналістаў нашых калег. Пра тое, што стала падставай насамрэч для прывозу Романа Пратасевіча ў пастарунак і ввогуле пра асноўныя пагрозы для журналістаў і іх дзейнасці сёння ў Беларусі мы пагаворым з самім Романам Пратасевічам і юрыстам, намеснікам старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олегам Агеевым. Добрый дзень, шановное гаспадарства. Роман, першае пытанне будзе да цябе. Так за што ж ты ўсё ж такі збіў кіроўцу аўтобуса? Насамрэч, вось, шчыра кажучы, я нават не ведаю, і я нават не здагадваўся, што калісьці я увогуле мог такое зрабіць, але вось гледзячы па таму, што кажа міліцыя, аказваецца, гэта ўсё ж такі вельмі верагодна і магчыма. Тым не менш, ці былі падставы меркаваць, што бліжэйшым часам ты можаш патрапіць у пастарунак? Былі нейкія там тэлефанаванні супрацоўнікаў міліцыі, былі, можа быць, нейкія позвы прыйсці на размову ці яшчэ што-небудзь? Ну, ввогуле, я, канешне, не чакаў, што такая сітуацыя адбудзецца, бо ўсё ж такі я афіцыйна акрэдытаваны Міністэрствам замежных спраў журналіст, я даволі даўно ўжо працую, все, але у гэтую суботу прагучаў першы званочак, і гэта быў нават не званочак, а гэта быў такі канкрэтны званок на мой тэлефон. У суботу недзе аб 11 раніцы, прыкладна так. Мне патэлефанавалі нейкі невядомы мужчына, сказаў, што ён прадстаўнік крымінальнага розшуку першамайскага РУСа і што неабходна, каб я прыйшоў пастарунак, бо нібыта яны шукаюць сведкаў нейкага ДТЗ, і гледзячы па вышках мабільнай сувязі, я быў недзе побач. Я сказаў, што я зараз не магу, бо я быў у іншым горадзе, і папрасіў патэлефанаваць у нядзелю ад раніцы, але ніякіх званкоў нічога не было. Олег, да вас пытанне як да юрыста ў дадзены момант. От тэлефануе нехта на мой мабільны нумар, падстаўляецца, называецца супрацоўнікаў там міліцыі, неважна якой там структуры, іншай нейкай сілавой, і прапануе некуды прыйсці. Як павінен дзейнічаць у такім выпадку журналіст, не журналіст, будь-то які-небудзь грамадзянін Беларусі? Ну, па-першае, што хоча гэты чалавек ад такой сустрэчы, то бишь ад сустрэчы з міліцыяй. Калі ён хоча прыйсці і сапраўды распавесці пра нейкае злачынства ці адміністрацыйнае правапарушэнне, гэта ён у праве зрабіць. Але ж, калі ён не хоча гэта рабіць, то абавязкаў вось менавіта па тэлефоннаму званку ісці кудысьці і удзельнічаць у нейкіх дзеяннях у яго няма. Адказнасці, калі не працэдура вызова не спраўдзілася, калі яна вось толькі па тэлефоннаму званку ажыццяўлялася, то адказнасці за такое не прадугледжана. І, адпаведна, чалавек у кожным разе павінен сам вырашаць. Ісці, калі хоча, то можа ісці, а калі не хоча, то можа не ісці. Такім чынам, Роман, атрымліваецца так. У суботу табе патэлефанавалі, прапанавалі прыйсці, ты сказаў, ператэлефануйце мне ў нядзелю, там ці лепей у панядзелак, і там тады будзем вырашаць далей пытанне. Што далей? Вось, і далей сёння вось панядзелак, 7 раніцы, і ў маю кватэру заходзяць 2 супрацоўнікі крымінальнага вышуку. Канешне, гэта было досыць, не тое, што досыць, гэта было вельмі нечакана, бо, ну, сапраўды, я нават не думаў, што нешта такое можа быць, бо, як бы, ні ў якія гісторыі я не ўлазіў. Дакладна, там, нікога не чапаў і не біў, бо я ўвогуле, мабыць, у апошні раз улезаў нейкую бойку, калі яшчэ быў там малым, можа, клас 4.
і я не злоўжываю алкаголем ці нечым яшчэ, і таму відавочна, што такая сітуацыя не магла адбыцца. І вось увогуле, калі гэтыя супрацоўнікі прыйшлі, я запытаўся, з-за чаго, на якой падставе вы збіраецеся мяне зараз забраць. Мне ўвогуле сказалі, нешта прабарматалі кшталту дэбашыра ў аўтобусе. І гэта, канешне, мяне вельмі здзівіла, бо дакладна такога не было. І я ніколі ўвогуле не ўлазіў вось у нейкія такія п'яныя гісторыі і гэтак далей. І больш за тое, я нават не памятаю, каб я бачыў уласна такую гісторыю. Такім чынам, першапачаткова вас выклікалі нібыта ў суботу, каб вы выступілі сведкам. Па ДТЗ ўвогуле. Па ДТЗ. А тут ужо нейкая бойка, дэбош у аўтобусе. Прычым, наколькі я разумею, што вас там ледзь не ўжо не сведкам, а падазраваным зрабілі. Насамрэч, я не ведаю, кім я там быў, бо і па дарозе ў РУС, і ўжо калі я быў там, я некалькі разоў пытаўся ў супрацоўнікаў пра свой статус. Хто я? Падазраваны, сведка, як? І не было ўвогуле ніякага адказа. І гэта яшчэ больш здзіўляла, бо звычайна, нават калі затрымліваюць на 3 гадзіны, таксама каб усталяваць асобу, і ўсе іншыя гэтыя працэсуальныя рэчы, тут у мяне нават не патрабавалі ні пашпарт, ні рэчы, не праглядзелі нават мае кішэні, нічога. То бок мяне завялі, і ўсё, я сядзеў. І зусім не зразумела, я сам дагэтуль не разумею, у якім працэсуальным статусе я знаходзіўся і які працэсуальны статус у мяне зараз, і ці скончыцца гэта ўсё ўвогуле вось адным такім выпадкам, ці гэта ўсё ж такі будзе працягвацца. Олег, ізноўку да вас пытанне як да юрыста, пакуль што, да намесніка старшыні Баш крыху пазней. Раніцай да вас у дзверы стукаюцца, вы бачыце у вочка, што там супрацоўнікі міліцыі, ці ў іх напісана следчы камітэт, крымінальны вышук, неважна. Яны прыходзяць і кажуць, праедземце з намі. Яны павінны проста сказаць, паедземце з намі, ці ўсё ж такі павінны быць нейкія дакументы, паперы, пастановы, ці гэтак далей? Безумоўна, у правой дзяржаве ўсё гэта павінна быць, як вы зараз кажаце. Сапраўды чалавеку, калі ён затрымліваецца і нават пакуль не складаецца пратакол аб затрыманні, усё роўна павінны паведаміць, у якой якасці і па якой справе, і чаму ён павінен ехаць з такімі супрацоўнікамі дзяржаўнай установы, нават сілавога ведамства Міністэрства ўнутраных спраў. Калі гэта не адбываецца, то, магчыма, можна паспрабаваць абскардзіць такія дзеянні супрацоўнікаў міліцыі, якія не распавялі чалавеку, якога фактычна затрымліваюць, з якой нагоды гэта адбываецца. Вось, такое, на жаль, часта адбываецца таму, што хутчэй за ўсё мы маем справу з тым, што праводзіцца нейкая праверка, мабыць, сапраўды было здзейснена злачынства, і супрацоўнікі аператыўных служб распрацоўваюць шмат асобаў, якія маюць дачынення да нейкіх выпадкаў. Магчыма, гэта была звычайная памылка, але ж усё роўна, калі фактычна адбываецца затрыманне, то паперы, пратакол затрымання ці іншыя паперы, яны ўсё роўна павінны складацца. Я лічу, што гэта, безумоўна, парушэнне тых працэсуальных гарантый, якія замацаваны ў нашых працэсуальным заканадаўстве. Роман, сыходзячы з тваіх слоў пра тое, што яны нешта прамармыталі незразумелае, неўцямнае ў адказ на тваё пытанне, ніякіх папер табе не паказалі. Што загад начальника РУС привести тебя для разборки, ці паперу падпісаную следчым. Не было. Я скажу больш, я ўвогуле за ўвесь час свайго знаходжання ў РУС не пабачыў аніводнай паперы. Увогуле. Нават тыя пытанні, якія мне задавалі, і тое, што я на іх адказваў, гэта нікуды не ўносілася і не запісвалася нават. То бок, я адзіная папера, якую я пабачыў, гэта напрыканцы, каб мець хоць нешта, калі я запатрабаваў паперу аб тым, што я сапраўды знаходзіўся ў РУС. Добра, а не ўзнікла ў тебе думкі, скажем, што хлопцы, а пакажыце на падставе чаго вы мяне забіраеце? Нема ў вас нічога, ні пастановы, ні выкліка, ні рашэння некага, то я з вами нікуды не пайду. Калі казаць ад раніцы, то тут ёсць два моманты. Першы момант, бо ўсё ж такі, калі да цябе прыходзяць людзі, прычым, як высветлілася пазней, адзін з гэтых двух міліцыянтаў быў нават старшы, так званы опер, усяго РУСа. А другі нейкі яго памочнік, ці хто, я так да канца і не зразумеў.
Але калі прыходзяць такія людзі, ну як бы з імі ўсё ж такі лепей не жартаваць, тым больш што яны ўжо апынуліся ў кватэры. То бок тут яшчэ пытанне ў тым, што я зараз часова пражываю з бацькамі, і як бы мой бацька вось вырашыў, што лепш іх упусціць унутр. Бо, канешне, калі б гэта там было некалькі там месяцаў таму, напрыклад, і яны прыходзілі ў мою кватэру, я б увогуле ім дзверы не адчыняў, пакуль бы мне не далі нейкія паперы, не паказалі іх. Спадар Олег, як ўсё ж такі ў такой сітуацыі лепш дзейнічаць? Вот лепш сказаць, сапраўды, раз у вас няма папераў, то я з вами не пайду, можа вы у якім-небудзь там у краме, у секонд-хендзе форму купілі міліцэйскую, ці лепей не нарывацца? Ну, трэба абавязкова высвятляць, з кім мы у кожным выпадку маем справу. І пацікавіцца дакументамі, якія б сцвярджалі асобаў, тых, хто прыйшоў і стаіць побач з нашымі дзвяры, трэба абавязкова. Сапраўды, у сучасным выглядзе закон аб органах унутраных спраў, ён прадугледжвае, што супрацоўнікі маюць права, маюць магчымасці, калі не адчыняюць дзверы, а ў іх ёсць законныя падставы трапіць у жыллёвае памяшканне, яны могуць туды трапляць нават з пашкоджаннем, как в законе написано, запирающих устройств. Таму трэба кожны раз неяк так суадносіцца і глядзець на то, як развіваецца справа. Калі сапраўды яны паказваюць паперы і ў іх ёсць законныя падставы трапіць у памяшканне, трэба пускаць. Але ж калі такіх падстаў няма, то лепш карыстацца сваім правам на ахову ўласнай маёмасці, на ахову асабістага жыцця, на ахову месца жыхарства і без законных падстаў супрацоўнікаў міліцыі сабе ў хату не пускаць. Роман, такім чынам я зразумеў, што ні пратакола допыту ці размовы не вялося, ніякіх папераў па выніку падпісваць не давалі. То чым усё скончылася? Ну, тым, што ў канцы канцоў, асабліва пасля таго, як доўгі час праглядалі мой тэлефон і ім нешта спрабавалі там фатаграфаваць, іншы супрацоўнік, як бы пасля таго, як скончыўся прагляд там таго, што ў мяне ў тэлефоне, я пасядзеў яшчэ хвілін 20, і мне проста потом сказалі: «Всё, ты свабодзен, ідзі». Як бы што да чаго і чаму я там быў, я так дагэтуль не зразумеў. Спадар Олег, тэлефон свой аддаваць у рукі міліцыянерам у такой сітуацыі варта ці не? Ці сказаць, што вы мне ўвогуле ніякіх папер не паказалі, з якой нагоды я вам буду нешта тут са сваіх кішэнь, са сваіх рэчаў даваць? Так, я б таксама раіў перадаваць маёмасць, якая ёсць у нас у кішэнях, толькі калі гэта афармляецца нейкімі паперамі. Гэта, мабыць, пратакол асабістага дагляду, гэта пратакол вобшука, але ж свае рэчы перадаваць толькі тады, калі афармляюцца адпаведныя паперы. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Зараз кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Сёння ў студыі у нас журналіст Роман Пратасевіч, якога сёння незразумела ўсё-такі па выніку, з якой нагоды вазілі ў першамайскі РУС, і юрыст, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олег Агеяў. Слухайце Еўрарадыё, мы працягнем праз 3 хвіліны. Рви, рей,
Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Беларуская акторка ды спявачка Ганна Хітрык у Фейсбуку распавяла пра сваю барацьбу з сур'ёзным захворваннем ракам грудзей 3-й ступені. Наперадзе 6 месяцаў хіміі і аперацыі, закранутыя лімфавузлы, але метастазаў няма, напісала акторка і хоча вельмі дапамагчы іншым у падобнай сітуацыі. Я вярнуся, мы паплачам, пасмяемся і заспяваем новыя і старыя гісторыі. Дай Бог, я змогу дапамагчы дзяўчынкам у падобнай сітуацыі, піша спадарыня Ганна, якая летась пераехала на пастаянства жыхарства ў Ізраіль. Брэсцкія следчыя раскрылі забойства 14-гадовай дзяўчынкі, здзейсненае 19 гадоў таму. Злачынцу вылічылі па ДНК. Гэта адбылося 28 чэрвеня 99-го года на вуліцы Завадской у Баранавічах, дзе мужчына невядомы ударыў ножом у шыю і, згвалціўшы 14-гадовую дзяўчынку, тая памерла. Абвінавачанаму на той момант было 20 гадоў. У лютым 2018-го пры дапамозе новых тэхнічных магчымасцяў ягоная асоба была ўстаноўленая і цяпер яго судзяць за згвалтаванне і забойства. Ён пад вартаю. За невыплату дзяржпошлін за допуск да ўдзелу ў дарожным руху штрафаў не будзе, але будуць санкцыі. Парушальнікам прапануюць выстаўляць да выплаты збор у 2-разовым памеры. Пра гэта заявіў міністр фінансаў Беларусі Максім Ермаловіч у эфіры тэлеканала «Беларусь-1». А інфармацыю пра нявыплату будуць аўтаматычна перадаваць зацікаўленым дзяржструктурам. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з маімі гасцямі, журналістам Романам Пратасевічам і юрыстам, намеснікам старшыні Беларускай асацыяцыі Олегам Агеевым мы разважаем пра гісторыю, якая здарылася з Романам, і паговорым зараз асноўныя пагрозы на сённяшні дзень для журналістаў незалежных і іх дзейнасці. Нагадаю яшчэ раз, Романа сёння о 7 раніцы адвезлі ў першамайскі РУС, дзе невядома з якой прычыны дапыталі, пагаварылі, ці як это там правялі такую размову тлумачальную. Такім чынам, Роман, от пачалося ўсё як са сведкі, потым з нібыта падазраванага па ўдзеле ў нейкім убойцы, ці збіцці, ці яшчэ што-небудзь. Чым усё скончылася? Яшчэ раз, вот выйшаў ты, табе сказалі, мы табе яшчэ патэлефануем, ці там прызначылі нейкую сустрэчу, ці вот што? Выйшаў ты і што? Ведаеце, самы смешны момант у тым, што насамрэч мне і нават на развітанне нічога не сказалі. То бок не сказалі, ці то будзе яшчэ выклік, ці то не. Гэта ўвогуле не зразумела, то бок адзінае, што як бы я не ведаю, чаго зараз чакаць. То бок калі там я, напрыклад, падазраваны, то вядома, што там за мной ці то прыедуць яшчэ раз, ці тут патэлефануюць, ці то выклікаюць нейкім іншым чынам, усё. Я нават не ведаю, што будзе далей, і я нават не ведаю, ці скончылася сапраўды гэта гісторыя. І таму, канешне, зараз у мяне будзе такі перыяд, што трэба будзе жыць, ведаеце, як на той бочцы, якая у любую секунду можа ўзарвацца. Вось усё, таму гэта зараз такі... Спадар Олег, давайте вот паспрабуем падказаць Роману, што зараз рабіць, каб неяк больш-менш зразумець, у якой сітуацыі ён апынуўся. Ну, першая праблема, якую трэба вырашыць, гэта недахоп інфармацыі, што ж гэта фактычна адбылося. Таму лепш за ўсё на гэтым вось зараз звярнуцца запытам да старшыні РАУС, які прывезлі Романа, першамайскі, калі не памыляюся, і пацікавіцца, апісаць дзеянні гэтых супрацоўнікаў і пацікавіцца, па-першае, за што мяне затрымлівалі, таму што я лічу, што фактычна хай і на тэрмін менш за 3 гадзіны, але ж усё-такі затрыманне мела месца фактычнае, без складання дакументаў. Па-другое, пацікавіцца, ці сапраўды знаходзіцца ў разглядзе у нейкіх органаў нейкая справа аб збіцці кіроўцы аўтобуса, і пацікавіцца, чаго чакаць далей. І ў залежнасці ад таго, які прыйдзе адказ ад кіраўніка міліцэйскай установы першамайскага РАУС, уже потым спрабаваць абскардзіць дзеянні такіх супрацоўнікаў.
Ну, я хочу сказать, что Еўрарадыё такое свое праводзіць міні-расследаванне з гэтай нагоды, спрабуе дазнацца ўсе акалічнасці гэтай сітуацыі, па магчымасці атрымаецца, не атрымаецца, будзем спадзявацца, што нешта разбяромся. Ну і я думаю, што Роман скарыстаецца парадай спадара Олега і нейкую такую паперу напіша туды, куды яго вазілі. Ну, гэта слушная ідэя, да. Ну, мы готовы дапамагчы ў складанні запыта і потым абскарджваць дзеянні міліцыянтаў. Беларуская асацыяцыя журналістаў дапамагае журналістам бараніць свае правы, і безумоўна мы такую дапамогу акажам Роману. Ну вот, дарэчы, мы падышлі да тэмы таго, што менавіта сёння 5 лістапада па ініцыятывы Міжнароднай федэрацыі журналістаў праводзіцца кампанія «Станем за журналістыку», каб прыцягнуць увагу да галоўных пагрозаў, з якімі сутыкаюцца незалежныя журналісты найперш. Роман, ты не выключаеш, што вот супрацоўнікі першамайскага РУ з такім чынам павіншавалі цябе вот з этой акцыі, адвезлі там туды, вот паказалі, якія пагрозы існуюць? Ну, падаецца, гэта, канешне, было такое самае незвычайнае і рэальнае віншаванне ў маім жыцці, але ўсё магчыма цалкам, таму што тым больш, што не было ніякай падставы мяне затрымліваць, то бок ці то гэта нейкая прафесійная дзейнасць, ці то вось яны вырашылі ўзгадаць мне, што трэба быць асцярожным і не лезці куды не трэба. Ну, я спадзяюся, ты так напалохаўся да такого адпаведнага ўзроўню. Ага, конечно, настолькі, што мы зараз сядзім і вось размаўляем пра ўсё гэта. Спадар Олег, ну, прыйшла ўжо чарга да вас звярнуцца як да намесніка старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў. На думку Бажу, на сёння якія самыя галоўныя пагрозы для незалежных журналістаў у нашай краіне існуюць? Ну, на жаль, пагрозаў вельмі шмат, і ўсе ж ведаюць, што Беларусь знаходзіцца ў пераліку краін, якія адносяцца да дзяржаў, дзе вельмі несвабодныя СМІ і дзе няма свабоды слова амаль цалкам. Таму пагрозы да журналістаў яны існуюць. І вось менавіта нам, юрыстам Беларускай асацыяцыі журналістаў, прыходзіцца вельмі шмат працаваць, каб ці палепшыць сітуацыю з пагрозамі да журналістаў, ці дапамагчы тым, хто трапіў у складанае становішча. Па-першае, што трэба адзначыць, самае цяжкае гэта, безумоўна, забойства журналістаў, і трэба нагадаць, што як мінімум 2 забойствы да гэтага часу нармальнага расследавання не было, і суд не прызнаў вінаватым по забойстве Дзміцера Завадскага і Веранікі Чэркасавай. Забойства 2 журналістаў засталіся без пакарання забойцаў. Па-другое, гэта на сённяшні дзень гэта штрафы за супрацоўніцтва з замежнымі СМІ. І пазіцыя Баш такая, што дзеяння нашых сілавых органаў, судоў, яны знаходзяцца па-за як нацыянальным заканадаўствам, так і па-за нормамі міжнароднага права, якое датычыцца свабоды слова. І таксама шмат прыходзіцца працаваць вось з затрыманнямі журналістаў у сувязі з іх працоўнай дзейнасцю, і таксама гэта адна з праблемаў, якія зараз рэальна існуюць у нашай краіне ў працы журналістаў. Таксама журналісты шмат, калі мы апытваем сябраў Беларускай асацыяцыі журналістаў, больш за ўсё гучыць, што дзяржаўныя установы закрыты фактычна ад сродкаў масавай інфармацыі. І адной з галоўных праблемаў называюць гэта адсутнасць інфармацыі дзяржаўных устаноў. І Баш праводзіць вось зараз кампанію за права на інфармацыю. Мы высвятляем, як усё ж такі ажыццяўляецца доступ журналістаў да інфармацыі, якія дзяржаўныя установы больш адкрыты, якія менш закрытыя. І з гэтай нагоды мы будзем рабіць высновы і хутчэй за ўсё будзем раіць дзяржаўным установам, як правильно працаваць са СМІ. Мы спрабуем наладзіць такое супрацоўніцтва з міністэрствам інфармацыі. На жаль, не ўсё атрымліваецца, не разумеюць, мне здаецца, у гэтай дзяржаўнай установе суть і сутнасць нашых прызываў, позываў да іх. Вось, але ж угроза сапраўды ёсць, і вельмі складана працаваць журналістам у Беларусі, і прычым менавіта журналістам незалежных, недзяржаўных СМІ. Яны больш сутыкаюцца з тым, што дзяржаўныя службовыя асобы ці парушаюць іх правы, ці не даюць ім нармальна працаваць і ствараюць розныя перашкоды ў працы.
Ну, сапраўды, на вялікае шчасце у Беларусі, ну, калі параўноўваць там з краінамі-суседкамі, не так часто забіваюць журналістаў, асабліва за іх прафесійную дзейнасць, але тыя две справы, тыя два прозвішча, якія вы прыгадалі, Дмітрый Завадскі, Вераніка Чэркасава, дзве справы, два забойства, і ні адно з іх так і не раскрытае. Тым не менш, я вот читаю сайт Беларускай асацыяцыі журналістаў і дакладна цытую: галоўнай пагрозай у Беларусі сёлета стала завядзенне крымінальных спраў супраць вядомых журналістаў і рэдактароў недзяржаўных медыа. Вот можна, сапраўды, вы пералічылі шмат розных такіх вот складанасцяў, цяжкасцяў і загроз, а вот крымінальныя справы, гэта сапраўды на сёння самае? Так, гэта пагроза, і вось тая справа, якая зараз исследуецца рэспубліканскім следчым камітэтам, мы вельмі уважліва назіраем за гэтай справай, і сапраўды не менш за 12 журналістаў сёння з'яўляюцца падазраванымі по гэтай справе. Мы ведаем, што іх выклікаюць на розныя следчыя дзеянні, і вось у гэтым годзе кампанія «Станем за журналістаў», за журналістак, яна накіравана менавіта на падтрымку сябраў, шмат хто з іх сябры нашай арганізацыі, каб прыцягнуць увагу грамадства, што калі журналіст не зможа выконваць свае журналісцкія абавязкі, калі ён будзе знаходзіцца пад пагрозай пазбаўлення волі, калі ён будзе прыцягвацца ўвесь час да розных відаў адказнасці, то хутчэй за ўсё, не хутчэй за ўсё, а ад гэтага першая пагроза будзе менавіта да самога грамадства, для кожнага чалавека. Калі своечасова мы, людзі і астатнія людзі, не будуць атрымліваць інфармацыі, то мы не будзем ведаць, у якой краіне жывём і што рабіць сёння, што рабіць заўтра. Толькі дзякуючы журналістам кожны чалавек можа неяк суадносіцца з тым, што адбываецца ў краіне. Калі журналісты будуць запалоханыя, калі журналісты пачнуць працаваць неякасна, калі яны не будуць даносіць праўду да сваіх чытачоў, гледачоў, слухачоў, то прайграюць усе. Таму мы, Беларуская асацыяцыя журналістаў, прызываем усіх заклікаем усіх неабыякавых да сітуацыі журналістаў неяк аднесціць да гэтай справы, і больш падрабязна аб гэтым можна прачытаць на нашым сайце, і мы спадзяемся, што для журналістаў гэтая справа не скончыцца тым, што яны будуць асуджаны ці пазбаўлены волі. Падаецца, што тая справа, якая зараз расследуецца, яна не павінна разглядацца ў суде. Там шмат ёсць розных асаблівасцяў, якія даюць падставу казаць, што, мабыць, гэта грамадска-прававыя адносіны паміж гаспадарчымі суб'ектамі, але ж там няма крымінальнага ніякага злачынства, і таму мы заклікаем гэтую справу ўсё ж такі спыніць дзяржаўныя органы Беларусі. Я не хочу сурочыць, але мы добра ведаем такія сітуацыі, калі чалавек па справе праходзіць сведкай, а потым раптам становіцца падазраваным ці абвінавачаным, увогуле не праходзіць па справе, а дзе-то міма праходзіць, і таксама раптам канкрэтна, как кажуць, ад сумы і турмы не заракайся. Хоць Роман і выйшаў з першамайскага РУС, не падпісаўшы ніякіх дакументаў, нічога яму наўздагон не сказалі, мы там табе патэлефануем ці выклічым, але ён нібыта праходзіў, быў выкліканы ці прывезены, дастаўлены ў межах нейкай там крымінальнай справы. Наколькі ў нашай краіне ёсць верагоднасць, што калі там чалавека ўжо нейкім чынам прыплялі да гэтай крымінальнай справы, то яго праз колькі дзён не нейкім чынам, а канкрэтным чынам прыплятуць да гэтай справы? Ну, па-першае, што датычыцца менавіта гэтай справы, я ўжо казаў, што трэба высветліць, што гэта за справа і што гэта былі за дзеянні гэтых супрацоўнікаў міліцыі, а потым ужо рабіць нейкія прагнозы. А калі казаць цалкам за краіну, то сапраўды, на жаль, і памылкі міліцыянтаў і памылкі судоў, яны маюць месца быць. І ўсё залежыць ад таго, як дзяржава ставіцца да гэтых памылкаў. Мы ўсе памятаем справу, калі малады журналіст, тады яшчэ які вучыўся ў БДУ на журфаку, калі Антон Сурапін быў затрыманы за распаўсюд фотаздымкаў так званага плюшавага дэсанта, вось па гэтай справе дзяржава прызнала памылку, яна кампенсавала яму той тэрмін, які ён знаходзіўся за кратамі. Але
але ж гэта хутчэй выключэнне. На жаль, значна часцей адбываецца так, што людзі нават знаходзяцца за кратамі, прыцягваюцца да адказнасці, ім прад'яўляецца абвінавачванне, але ж потым дзяржава неяк спрабуе свае памылкі не прызнаць і не кампенсаваць вось тэрмін знаходжання пад вартай за кратамі. Таму тое, што датычыцца вось менавіта справы Рамана, мы паглядзім. Мы будзем, калі Раман звернецца да Беларускай асацыяцыі журналістаў, мы акажам яму дапамогу, мы паспрабуем высветліць усё ж такі, што ж было на самой справе, і будзем спадзявацца, што гэта будзе той выпадак, калі проста распрацоўваюць шмат людзей, і гэта так званы чос міліцэйскі, ён быў тут першы і апошні раз, тое, што датычыцца Рамана. Калі здараюцца такія сітуацыі, мы заўсёды і з Олегам, і з іншымі прадстаўнікамі Башы, проста журналістамі заўсёды казалі, што ў такой сітуацыі вельмі важна і вельмі вялікую ролю адыгрывае такая журналісцкая салідарнасць. Ці адчуты пэўную такую журналісцкую салідарнасць пасля таго, як стала вядома, што цябе даставілі ў першамайскі РУС, ці гэта прайшло па-за ўвагай калег? Ну, тут трэба перш за ўсё сказаць, што некаторы час я ўвогуле не мог сачыць за праявамі салідарнасці, з відавочных прычынаў, бо мой тэлефон быў адключаны. Калі ж я выйшаў, я сапраўды пабачыў, што ў соцсетках вельмі моцна пайшоў такі сапраўды моцны шум. Людзі пачалі пра гэта пісаць, там посціць, твіціць і гэтак далей. Ну і, конечно, на мне ж адразу абрынуўся сапраўды шквал званкоў ад калег з самых розных выданняў. І дзяржаўных? Ну, пра дзяржаўныя мы ў дадзеным выпадку не кажам ад слова зусім. Таму, ну, конечно, да. Пра мёртвых альбо ніяк, да? Ну, не будзем зараз пра гэта размаўляць, у нас все ж таки тэма крыху іншая, да? Да, сапраўды вельмі шмат тэлефанавалі, вельмі шмат дазнаваліся, як мае справы і гэтак далей, але, ну, ва ўсялякім выпадку я магу сказаць так, я адчую сабе дакладна галоўным ньюсмейкерам, журналістам на сённяшні дзень. Ну, добра, калі это не стане ў цябе традыцыяй такое ньюсмейкерства. Спадар Олег, на заканчэнне, вось гэтая ўсё ж такі журналісцкая салідарнасць, скажем, вот гэтая кампанія «Станем за журналістыку», там некая падтрымка ці выказванне з боку міжнародных журналісцкіх арганізацый. Наколькі яна дапамагае ў такіх сітуацыях, скажем, вот як трапіў Раман, ці як трапілі фігуранты справы Белта, ці ўсё ж такі перашкаджае, там, бо азлабляе неяк там следчых? Не, я не ведаю, як да гэтага ставяцца следчыя, і мне здаецца, што это не тое пытанне, якім трэба цікавіцца. Галоўнае тут пагроза для журналіста, калі на яго ажыццяўляецца ціск, гэта так званае, то, што ў міжнародным праве называецца ахлаждаючы эфект. Вось галоўнае, каб журналіст адчуваў, што ён не адзін са сваёй праблемай, не сам насам з дзяржаўнымі установамі, а што ёсць тыя, хто яго падтрымліваюць, і каб ён нават, калі ўсе праблемы скончацца, каб ён не пачаў працаваць менш якасна, каб ён не быў запалоханы. І таму вось гэта менавіта важна для таго, каб пазбегнуць вось такіх негатыўных аспектаў. І па-другое, працуючы юрыстам Беларускай асацыяцыі журналістаў, мне шмат даводзіцца размаўляць з тымі, хто трапляе ў тыя ці іншыя складанасці, і яны кажуць, што гэта вельмі важна. Гэта адна з магчымасцяў, якія даюць высновы, каб працаваць далей. Таму гэта вельмі важна. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях сёння быў журналіст Роман Пратасевіч, які нечакана для сябе о 7-й раніцы трапіў у першамайскі РУС, і юрыст, намеснік старшыні Баш Олег Агеяў. Дзякуй, слухайце Еўрарадыё, гэта наш сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.